- Расія гатова задушыць Беларусь у брацкіх абдымках. Гэты папулярны жарт становіцца рэальнасцю і на гэтым тыдні ужо сам Александр Лукашенко загаварыў пра пагрозу інкарпорацыі Беларусі рассій. Каму спатрэбілася здуваць пыл са старой дамовы аб саюзнай дзяржаве гэтую ды іншыя тэмы абмяркуем сёння. Я Святлана Калинкіна і сёння госці студыіпутат вярхоўнага савета 13 склікання Сергей Антончык і дырэктар клуба фінансавых дырэктараў Андрейй Карпунін. Вітаю. Вас. Спадар Сергей у мяне будзе адразу пытанне да вас. Не прайшло і 25 гадоў, як Лукашенко загаварыў пра тое, пра што вы гаварылі ад самога пачатку пра пагрозу саюзу з рассій імперскія амбіцыі про тое что рано ці поздно паўстане пытанне об уваходзе Б белеларусі ці цалкам ці шасцю абласцямі у склад Росси нарэшце і Лукашенко датумкаў ваша восьось адчуванне радости горычы не ведаю каб побачылі вы свайго былога калегу депутата таксама В верхховнага советвета які цяпер прэзідэнт Что вы яму сказали я б ему сказал а дать тое што не можна казаць у прамі эфиры але каліля сур'ёзна калі вот сур адказаць на ваше пытанне то я асабіста лічу што Г григорийович лукашенко ніколі не быў самастойна фігурай і гэта гульня якая адбываецца і зараз на наших вачах як быццам ёсць небяспечная у Росі ёсць замагаар за незалежнасць лукашынкі на самойй справе гэта такія вялікі спектакль які адбываецца на нашых вачах уже столькімаль 25 гадоў і э, трэба разумець пра тое что у 94 годзе пасля таго як прэзідэнтам стаў першым прэзідэнтам лукашенко адбыўсяреййдерскі захоп белеларусі уже тады гэта пачалося і у калі можна вельмі на мой погляд ёсць такая сур'ёзна параўнанне з тым што калісьці э, э, Стаін вельмі сябраваў з ітлером і яны даже праводзілі агульныя парады а потым былі протаколы сакрэтны парадаколРбентро моллатова по па якім был раздзены сферуплыў Я думаю что у 94 годзе таксама былі такія сакрэтные протаколы умоўныя гэта не значит что это ёсць нейкіе паперныя рэчы дзе была дамова паміж лукашенко і российской імперииі про тое что кожны бяре на сябе нейкіе адказныя лукашенко павін разбурыць усё беларускае павінен зрабіць эканамічную пупавіну кап намерво провязать Беларусь до россии запустить тут в расійскія спецслужбы ваенны-прамысловы комплекс разбурыць беларускую ідэнтычнасць А э, Росія на сябе брала абавязкі утрымліваць гэты рэ режим і пралангіваць гэта право царства в Дык што адбываецца зараз Лукашенко абрывае гэтую пуавіну С справу тым што змянилась геаполітычная сітуацыя па-першае по-другое, па Я разумею Лашэнку яго вот ім это тэмэты яго крыўда на Белар... на Россию Ён як бы кажа я ж усё выканаў по гэтым секретным протаколам я ўсё зрабіў то што вы хацелі а вы зараз хоце немагчыма забраць ту краіну дзе я ірую ты 25 гадоў і гэта сітуацыя гэты канфлікт ён э, зноў закончыцца не, не так як все зараз пішуць Я думаю что гэты канфлікт зноў ён поедзе з путиным П Путін зноў з ім дамовіцца зноў даць гэтыя прэферэнцыі але гэта момант калі яму нагадваюць хто і хто то есть стаўленнік рымля стаў пытацца гуляць у сваю гульню і я яму паказаі што хлопец прабач, Але мы даём табе магчымасць правіць у этой краіне. Спадар Андрей, по-вашаму, гэта сённяшняя сітуацыя, гэты скандал. і он больш палітычны ці больш эканамічны. Бо эксперты спрачаюцца. Адны кажуць, што перад Лашкам постаўлена пытанне рубам, спачатку палітыка, а потым эканамічнай прэферэнцыі. Другія кажуць, што на самой справе Россия просто больш не можа карміць Беларусь. И, и и тому ааппетиты занадто великкие у беларускаго кераўництва ось по-вашему чего тут больше в любом пакете документов создании союза будь то союзного государства беларуси россии будь то еС вот есть политический блок социальный блок и экономический они все равнозначны они не могут существовать в отрыве друг от друга. Не можно делать шаги в политической интеграции то вот забыв про экономику в рамках союзного государства беларусссии россии было много красивых слов о политической интеграции о дружбе народов о понимании были экономические шаги но в целом до да, программа не сработала вот э, если да, оглянуться на, на, на длительную перспективу на результативность да, то все сразу задают вопрос да, то есть что такое союзный телевизор да? ну и дальше мы идем по цепочке что это было и что из этого осталось Теперь когда э, идет виток э, вот этих взаимных обвинений вы э, вы нам то а мы вам то вот э, здесь нужно, четко понимать что россия ведет свою жесткую политик политическую и экономическую э не знаю слово война нет да? но э действия и они в своих действиях не гнушаются никакими шагами это и торговые войны это и перетягивание одеяла исключительно в центр в москву то из которой теперь есть сертификация продукции да то есть мозги находятся в москве и центр принятия решений находится в москве мы себе забрали суд который фактически бездействует ну, ведаете э, до да, порошняго часа мы не так уже взвыкли а что союзная держава это нечто такое виртуальное ну нето подписали подписали забылися и не и уже новые союзы у нас есть той самой с и и раптам зноў пастае гэтае пытание гэта отговорка гэта нагода гэта сапраўды некий план по-вашему мы слишком четко и красиво озвучили наши праблемы нашей претензии в рамках интеграционных процессов обоих да и союзного государства и яса мы четко показали что россия и не должна была в одиночку принимать какие-то такие действия, которые могут наносить ущерб партнерам по э, интеграционным объединениям. Вотслед за нами э, с такими же вопросами идет Казахстан, Армения и Кыргызстан, потому что извините, делали для чего, чтобы политика и экономика вместе помогали людям работать и бизнесу э, развиваться одинаково. И если сейчас это все приводит к неравным условиям хозяйствования, то фактически да, речь идет об уничтожении национальных экономик, малых стран до да, нашего интеграционного объединения. Вот. И тогда российские э, крупные компании придут и просто за бесплатно все это получают. Сергей, по-вашему, все же таки, что на переде экономика и типа политика? На самой справе Лукашенко так потребны гроши? Я хацеў бы дадаць вот, калег сказаць пра тое, што сама суть рассіі гэта імперская палітыка.чаму мы выступалі супраць розных дамоў з Росіі? Таму што мы разумелі любыя фактычныя, нефактычныя, але нейкія пра рашэнні, якія аб'ядноўваюць і накіруюць на аб'яднанне Росі з Бееларуссію, Яны будуць заганыя супраць Беларусі. любюыя рашэнні на збліжэнне з рассі прывядуць да вот даэта стану, то, што мы назіраем зараз. У гэтым суть расійскай знешняй палітыкі. Яны ніколі не ставятяк якія пытанні эканамічна, а эканамічныя рычагі выкарыстоўваюць толькі для дасягненення сіх палітычных палітычных э, меж э, э, задач Сергей, я зразумела можна я поставлюлю крыху по-іншаму па пытання пачыналася нібыта скандал такі паміж белаусьцію расіяй з падатковага манёра і ўсе ўжо заблыталіся ў лічбах іністр наш фінансаў сказа что мы чакаем там 310 мільёнаў у якасці кампенсацыі потым прогучала лічба Беларусь страціць ад падатковага манера 811 мільярдаў Дык Андрей кошт пытанне які фармальны хотя а, нет здесь і та цифра и та имеют да под собойснаванне если говорить только про нафту то потеря на нашего бюджета на акцизах на том что мы будем дорогую нефть покупать, перерабатывать и терять часть прибыли через часть акцизного дохода, то здесь министр финансов адекватно и абсолютно справедливо озвучил цифру где-то около 300 миллионов долларов в год. Но, опять таки все зависит от конъюнктур цен на нефть ну, порядок алип... да. цифр триста да. четыреста вот если мы говорим сколько вся экономика белоруссии все белорусские предприятия будут терять от этого если мы говорим да, о тарифах на газ если мы говорим о тарифах на электроэнергию и о том что мы производим свою единицу продукции закладывая сюда вот такие затраты а вот смоленское предприятие Да, у которого в 4 раза ниже эти затраты, то здесь цифры, э, их и подсчитать достаточно сложно, вот, и э, они рассчитываются через ВВП, через структуру ВВП энергоносителей и прочего, да, и я абсолютно уверен, да, что даже 11 миллиардов да, здесь называть это достаточно скромно. Но и называть это потерями пока тоже нельзя, потому что мы и сейчас это терпели. эти тарифы я как юридическое лицо сейчас больше 400 долларов плачу за тысячу кубов газа оттрымовываем мы по 130 до речи менавіта с-за гэтага была спречка поміж путинным и лукашенко у санкт-петербургу 100... по 130 вы так европейские кошты платите за газ правильно вот да больше даже да, даже больше чем если бы мои производства за стояли за в варшаве лукашенко Калі э, ну, спажыўцы газа тут там, вы 400, сярэдняя лічба называецца амаль 300 даляраў 275 пожилцы белорусские платят тут у беларуси за газ 275 это э, ком, это коммунальное хозяйство и домашнее хозяйство которые по, по тарифу полного возмещения затрат вот это идет в районе 275 долларов если я не ничего не путаю вот э, для промышленности в целом установлено э, тариф больше 400 он покрывает э, то есть мы субсидируем по такие высокий... кошты тени нет это э, это выше нават выше это выше это выше чем чехия это выше чем польша это э, частично выше чем германия тады за что иди война что добивался лукашенко от путина мы ставим перед властями задачу уменьшить тарифы на нас для производств потому что мы не можем производить э, продукцию конкурентную по ценам Но, да, мы, питаты, тарифе, питаты, 130 мы 130 долларов и четыреста стро мы в нашем тарифе покрываем субсидируем э, население баюся что тут як яшчэ палічыць Сргей за что б'юцца думаю что тут больш чыннік з'яўляецца прапагандыскі украіне цяжкі стану Б белеларуся ма на увазе вельмі вялікія кошты людзей не хопая грошы на самыя элементарныя речы і люди ставятся вельмі сталі ставіцца і рэйтынг лукашэнкі вельмі резко пада хутка пада Таму зараз зноў трэба нейкі спектакль паказаць як ён э, вот такі змагар за што ён змагаецца за людзей, ён змагаецца з рассіі за кошты, дзеляна было цёпла ў хатах і так далей. Гэта вялікі аргумент для абывателя дарэчы. многія людзі кажуць а пра тое што вот, ну, але ж ён нешта робіў, вот, змагаецца, по-другое калі знову знова года будуць кошты подвышацца і і цены россии так далей можна будзе заўжды афіцыйна не афіцыйна казаць пра тое что мы не вінаты вінаваа Ро россияя тому что і на вот нам подвышае кошты на нафту на газ і яна як быццам виноватая з другого боку гэты спектакль вельмі добры для россии тому что па-першае момант калі у вся краіна ператвараецца дэпрэсіны район У гэты час з'яўляецца меддведдзю які прапануе аб'яднанне гэта такі пробны шар які закідавецца у грамадства для абмеркавання Такім чыном яны паказваюць зноў жа і той жа медведзю паказа што вы беларусы без рас россии не пражывеце вот. і э, вот, але сап ситуація... спектакль пропагандысскі які вельмі важна для і Пуціна і для лукаш Андрэя можа сапраўды сітуацыя вельмі складаная бо на гэтым тыдні агучаны вынікі працы на сдавалася самых паспяховых прадпрыемстваў нафтаперапрацоўчых и там спрэч страты и не только и в строительной отрасли мы действительно несем большие потери мы действительно не можем никак раскочегарить нашу экономику до выхода на позитив да на выхода на прибыль но Вот. А, и здесь не только входящие тарифы, да. здесь не только торговые войны, которые затронули да, наши предприятия и целые регионы, здесь не только проблема оттока рабочей силы в Россию и в Польшу, а, это, это большой комплекс проблем недореформированной экономики, нечетко установленных целей, и здесь, да, можно говорить, что большинство наших проблем из-за того, что рядом с нами империя, но соседей страны не выбирают. Да, это сложилось так четко договариваться жестче отстаивать свою позицию надо не только на уровне президентов но и на уровне предприятия на уровне отраслей а мы недо реформированы и э, большинство директоров предприятий не проявляют необходимую в бизнесе в работе агрессию ацы могут яны это раббить у сегодняшних умовах коли ну по великким рахунку все вырашается и всегда легче списывать свои проблемы да на чужие или на внешние обстоятельства мне там мешают мне россия мешает мне тарифы мешают вот э, сначала нужно анализировать свои ошибки так а потом уже до да, исправлять их ну вотось мы маем ситуацию где люди подумали собрались и прыйшлі да высновы што ім замінаюць працаваць менавіта беларускія лады сваімі рашэннямі я маю на ўвазе прадпрымальнікаў якія провялі форум і якія просто патрабуюць уже сустрэчы з лукашкам каб даеці сваю сваю сітуацыю і свае праблемы по-першае ці по-вашаму ці мае сэнс такая сустрэча мне казалось они откорректировались свое свое итоговое резюме и потребовали скачановой встречу с главой администрации президента нанести все же таки неоходность встреча они абсолютно правильно то поступают во-первых нужно сказать что они объединяются это не каждый сам свою проблему на кухне озвучивает а они начинают как суполка озвучивать ее уже вслух вы сергей летом в Ні у мінску напэўна там вось дробны бізнес такі сярэдні біз прадпрымальнікі ну больше яскрава бачна як яны пачуваюцца калі вот я вы кажаце жыву вёскі я бачу что там адбываецца адбываецца тое что любы человек які хоча адкрыць свой бізнес і нешчым заняться ён ён не может зрабіць ён не можа хаця афіцыйна так то ўсё астатніы там такія речы якія не дазваляюць это рабіць каб гэта было то росквіт наш сам народ он вельмі такі преддприемчивы наши люди могуць прыстасавацца до розных рэчаў але калі зараз я прыхожу на вялікія там это этикихх там где предпрымальники рынки там вельмі шмат пустых месцаў закрыто зачынена зачынен зачынена калі пачинаешь размаўлялять людьми не кажуць напрыклад я там 7 уме 7 там ці 10 метров я бяру арендуую я за аренду плачу так такие грошы что не могу утрымлівать так далее вы як преддпрымальник мяне ведаеце але пытание что трэба на потрабовать от лукашенкотре от лукашенко потраббовать проведение своей белорусской политики для я подтрымая и дать маг для, для этого развития. есть национальная платформа Разумею? бизнеса в которую в, в которую все подают свои пункты свои требования они оргкомитетом обрабатываются и выносится уже это да, на ассамблею и утверждается всем деловым сообществом в том числе и мелким бизнесом и средним и там находятся компромиссы. И этот уже как программный документ да, отдается Лукашенко, правительству и всем министрам. И это уже 15 лет как. И, и это расшевелило, и это позволило принять четвертую директиву о поддержке малого и среднего бизнеса. И ведь я езжу, я езжу в регионы, и я чаще наблюдаю картину. Спрашиваю, ну, типа, а вот это вот вам помогло? Типа, не, не чули. Ну, а из Минска вам что-то это... Ой, нет, где Минск, а где мы? Нам вот, вот чем меньше про нас вспоминают в минске тем нам лучше вот то эта политика даже да, психологии политика людей живущих в ббраслове вот но бизнес мелкий там развивается там открываются абсолютно частные до да, идеяорабатывающие предприятия и кафешки и и сфера услуг все потихоньку дали людям далее дали людям возможность главное сейчас не спугнуть и не ухудшаць эту сітуацыю і э, не сказаць беларусам что они не нужны в беларусе но вы вы я з вами часткова згодзін але Паглядзіце, колькі людзей з'язджаюць Беларусі Па э, статыстыкі 360 тысяч чалавек выехала у, у рассію на працу і 360 тысяч, ну, там можа быть трошки больш на захад. Людзі, якія маглі працаваць тут, якія малі прыносіць тут прыбытак. лююдзі з'язджаць, як вы разумееце, самыя ну, разумныя, актыўныя людзі. тыя, якія уже в дэпрэсіях яны сядзяць тусь. По, по, по другой ну, вот, захотел быдать ну, не скажите то есть я... Сказать, что я в депрессии нет, да? нет, нет, я тут... я люди ну, людике ну, напрыклад Сёння мы кажем про нейкихх людей про 500 тысяч якія не могу уладкаваться а я задаю пыта одетые працоўные месцы вот и эффективные размовы что что у нас вельмі шмат прационных месцаў А як раз прасовываем калі а шмат барзонных мес это значит пр добра працуе мелкі і сярэдні бізнес бо звычайно ў любой нормальной краіны якраз гэта асяроддзе утварае ты працоўныя месцы А у нас Чы, это добра давайте гэтую тэму закругляем бо час наш вычарпаны Ясна что хочетсяцца каб было лепш але вось вы ск... мы пра бізнес сказали каб не спалохаць я хачу яшчэ адну падзею гэтага тыдня адзначыць гэта у э украинская утакефалія нарэшце амаль што здарылася абралі кіраўніка украінской царквы восьось гэты украінскі вопыт выбудовы нацыянальальной царквы Ён хутчэй спалохае беларусаў ці хутчэй спадабаецца беларусам Я разумею что вы не эксперты ў гэтай сферы таму прошу адказаць просто як грамадзян нашай краіны Хто пачне <свечна> мяне асабіста это вельмі радуе той сітуацыя, там што на самойй справе паход Україніны у новую будучыню. Таму што вот гэта папавіна через маскоўскую патрыархію, гэта зноў працяг гэта экспансія так званая расійска свету вельмі долго что так отбылося и я хотел бы как тое самые речи отбылись у беларуси есть беларускаская незалежная краа значит мы повінны объ'яднаны быть и на духовном узроўе у свою беларусскую царву меня есть родственники в У украине я беседовал с ними спрашивают ну, друзья что что же это у Вот, они не понимают, они сами относятся к этому процессу с таким любопытством да, а что это и к чему это дальше приведет. Проводя параллель само самостоятельнотельная не самостоятельная церковь верера у каждого человека в сердце. И она исходит из этого. А дальше в, какую, в какие врата вы будете заходить? Такой церкви, такой или католического собора? Это выбирает сам человек и выбирает его обстоятельства. Где ему ближе, да? Где ему, где, где Бог его, где путь к Богу короче? вот э, по говоря про э, возможность до да, автокефалии белорусской православной церкви можно проводить параллель то есть ну что тогда как католическая церковь она же интегрирована во всем мире она единая она цельная почему нужно дробить одну но при этом замалчивать про другую почему замалчивать проблемы католической церкви знаете то есть здесь политический блок вопросов которые вот разворошили вот это осины людей вас худшей наполохала Да Ну што ж дзякую за размову. Я думаю не памылюся з прагнозам, што тэма беларуска-расійскіх стасункаў застанецца галоўнай і на наступным тыдні. І на самой справе зараз сітуацыя такая прынцыповая. Альбо мы і надалей будем шукаць у Россиі танны нафту і газ, альбо будемм развівацца як еўрапейскія краіны. Гэта наш выбор. Святлана Калинкі на гостцямі размовах былі Серггіей Антончык і Андрей Карпунін і сустракаемся на білсаце.